Я бачыла вось гэта разбураныя будынкі, я бачыла пагарэлыя машыны. І што я бачыла яшчэ, гэта тое, як хутка ўсё адбудоўваюць. Там, напрыклад, напярэдадні ў міністэрстве замежных спраў былі выбітыя вокны, ўжо на наступны дзень усё было добра. То бок там сістэма дапамогі, і яна працуе вельмі добра. І па-іншае, ось стаіць зруйнаваны будынак, а побач мірнае жыццё. Это не доказ таго, што людзі прызвычаіліся, ўжо нават не звяртаюць увагі на гэта. Гэта ж все равно пранізана болью, пранізана гэтай ненавісцю расійскай да моцы Украіны. Але ж людзі стараюцца і жыць, працаваць, і нават у такіх умовах. Таму я, конечно, захапляюся моцным украінскім народам і хочу адзначыць, што там таксама ёсць і свае складанасці, і таксама ёсць, можа, і нейкія сваркі там унутраныя, але калі ёсць агульная мэта супрацьстаяць расійскай агрэсіі, людзі аб'ядноўваюцца. І я, канешне, бачу, што нам можна браць прыклад з украінцаў ось у такіх цяжкіх умовах.